Отца и Сына и Духа Святого. Пана з вами. И с Духом Твоим. И знак великий з'явився на небе, женщина, опранутая в солнце и месяц под ногами ее, и на голове ее венок с 12 зорок. Витаю вас, дорогие братья и сестры. На Евхаристии переживаем сегодня не только неделю, недельное споткание с Иисусом, але сегодня в литургии Костела переживаем урочистость у небовзяття Найсвятейшей Панны Марии. Падчас гэтай святой імшы малюся у інтэнцыі падзякі за пражытых 25 год, за атрыманыя ласкі, з просьбай аб далейшым Божым благословенні, моцным здароўі, абедзе Маці Божай, аб дарах Духа Святога для Андрэя Вельб. У асаблівы спосаб хачу таксама сёння прывітаць Яну Малько, якая сёння першы раз прыме цела Езуса Христа, прыме першую святую камунію. Таксама памятаем у сваіх малітвах пра яе родных, блізкіх, каб годна скласці найсвятейшую ахвяру, перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу всемогутнаму і вам, браты і сестры. Прошу Найсвятейшою, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Всемогутный, Пане Свете,
Всемогутный вечный Боже, Ты взял небесную хвалу, тело и душу беззаганной Паны Марии, Мати Твоего Сына. Просим Тебе, да поможи нам заўсёды імкнуцца до неба, каб мы разом з ёю могли атрымаць удзел у вечным шчасці. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Апокаліпсиса святого апостола Яна. Адчынілася святыня Бога ў небе, і з'явіўся каўчэг яго запавету ў святыні ягонай, і вялікі знак з'явіўся ў небе. Жанчына, апранутая ў сонца, і месяц пад ступнямі ног яе, а над яе галавою вянец з 12 зорак. І яна была цяжарная і крычала ад болю і пакут парадзіхі. І з'явіўся другі знак у небе. Вось вялікі вогненны цмок з 7 галовамі і 10 рагамі, а над галавою яго 7 дыядэм. І хвост ягоны змятае траціну зорак нябесных і кідае іх на зямлю. І стаў цмок перад жанчынаю, якая павінна была нарадзіць, каб пажэрці дзіця, як толькі народзіць. І нарадзіла яна дзіця мужчынскага полу, якое павінна было пасвіць усе народы жалезным жазлом, і дзіцё было забрана ад яе да Бога і да ягонага трону, а жанчына уцякла ў пустыню, дзе ёй было падрыхтавана месца Богам. І пачуў я голас моцны, які казаў у небе: «Цяпер настала збаўленне і сіла і валадаранне Бога нашага і ўлада Хрыста ягонага». Гэта Слова Божае. Королева стала праворуч Тебе, королева стала праворуч Тебе, королева стала праворуч Тебе, упрыгожаная золотом зафиру. Королева стала праворуч Тебе. Погляди, дочка, послухай, схили свое ухо. Забудь народ свой, дом твоего Отца. Король прагне твоей прыгожости, бо он твой пан, поклонися ему. Королева стала праворуч Тебе, полная славы выходить дочка короля, оденье яе вышито золотом, у вышитым оденье вядуть яе до короля. За ёю дзяўчаты сяброўкі яе уваходзяць да яго. Королева стала праворуч Тебе, вядуць іх з радасцю і ў захапленні, уваходзяць яны ў каралеўскі палац. Замест айцоў твоих будуць твои сыны, ты установишь их валадарамі по ўсёй зямлі. Королева стала праворуч Тебе. Читание першого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, Христос увоскрес з мертвих, першинець серед тих, які заснули. Покольки праз чоловіка прийшла смерть, так праз чоловіка
і ў воскрешенні мертвых. Бо, як у Адаме усе паміраюць, так і ў Христе усе будуць ажыўлены. Кожны ў свой час. Першы Христус, потым тыя, хто належыць Христу, падчас прыйсця ягонага. Канец настане тады, калі Ён перадасць валадарства Богу і Айцу, калі знішчыць усялякае панаванне і усялякую ўладу і сілу. Бо трэба, каб Ён валадарыў, пакуль не пакладзе ўсіх ворагаў пад ногі свае. Як апошні вораг будзе знішчана смерць, бо ўсё пакладзена пад ногі ягоныя. Калі ж скажа, што ўсё падпарадкавана, то відавочна, за выключэннем таго, хто падпарадкаваў яму ўсё. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Мария узята на небо, радуются хоры анёлов. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła dla Luki. Собравшаяся Мария у те дни поспешила у горную краину, у город Юды, и вошла у дом Захарии и привітала Альжбету. Когда Альжбета почула привітание Марии, узварухнулась дитятка во улоне ее, и наполнилась Альжбета Духом Святым. И ускликнула мощным голосом и сказала: «Благословенная ты между женщинами, и благословенный плод улоне твоего. Откуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо, калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва улоне маім. І шчаслівая тая, якая паверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». У тыя дні сказала Марыя: «Величая душа моя Пана, и узрадовался дух мой у Богу моим избавцы, бо узглянул Бог на покору своей слуги, и теперь благословлять меня будут все поколения, бо великое учинил мне всемогутный, а имя Его святое. И милосердность Его с поколения в поколение над теми, кто Его боится. Показал моц свою правицы, рассеял тых, кто пыхливы сердцем, скинул могутных с трону и узвысил покорных, добром голодных насытил, а богатых ни с чем отправил, принял своего слугу Израиля, памятуючи про свою милосердность, як обещал батькам нашим, Аврааму и его потомству навеки. И пробыла Мария у Альжбеты каля 3 месяцев и вернулась у дом свой». Это слова Пана. Уважаемые братья и сестры, урочистость, яку сьогодні переживаємо, Небожительної Святейшої Панни Марії, яку так само у народі традиційно називаємо Маті Божої Зельної. Вера у тое, что беззаганная Панна не померла, а с душой и телом была узята у неба, возникла поводле одной распаўсюджанай легенды, что Мария так моцна заснула, что апостолы приняли гэты сон за смерть и поховали ее у саде Евсимания. И отсюль, до речі, походить усходняя назва свята Успения. Сярод апостолаў тады не было толькі нявернага Тамаша, і ён прыйшоў праз 3 дні пасля таго, як пахавалі Маці Божую, пасля гэтага пахавання і папрасіў адкрыць магілу, каб развітацца з Божай Маці. Але ў магіле ўжо цела не было, затое знайшлося там шмат прыгожых, прыемных і моцна пахнучых кветак. Насамрэч, атрыбуты свята
І сама гэта легенда узнікла значна пазней, калі касцёл у сваёй місіянерскай працы стараўся выцесніць колішні дахрысціянскі сімвалізм мясцовых летніх святаў, заканчэння жніва, распаўсюджаных на той час па ўсёй Еўропе, і надаць гэтаму святу сапраўдны хрысціянскі сэнс. Таму сёння ў гэты дзень мы шануем не паганскую маці зямлю, а сапраўды яе урадлівасць, менавіта святкуем Божую ласку і заступніцтва Маці Божай, якія даюць нам магчымасць мець гэтыя разнастайныя плёны расліннасці, мець асалоду з апошніх цёплых жнівеньскіх дзён ад выніку летняй працы земляробаў і садаводаў. Як бы там ні было, але з даўніх часоў сярод людзей жыла вера ў тое, што Маці Божая ў момант сваёй смерці была з душой і целам узята ў неба. Разважаючы менавіта над жыццём і асобай Маці Божай, Марыі, можам сказаць коратка, была яна жанчынай веры. Яе веру мы бачым у важных ключавых момантах жыцця. Ад пачатку звеставання, пасля нараджэння Пана Езуса, ахвяравання ў святыні, выхавання Езуса, калі была пад крыжам свайго сына, пры ўваскрасенні, у дзень Пяцідзясятніцы. Заўважым, што ўсё яе жыццё дзень за днём было напоўнена верай. Таксама сённяшні свет патрабуе людзей веры, на ўзор Марыі. Бо многія людзі жывуць так, як быццам Бога няма. Марыя мела здольнасць бачыць прысутнасць Бога у кожным моманце жыцця, ад моманту зачацця, у штодзённасці, у момант сыходу з гэтага свету і таксама ў перспектыве вечнасці. Вера – гэта вернасць Богу, запаведзям і іншаму чалавеку. Сённяшняе свята паказвае нам, што сапраўды варта жыць з Езусам падчас нашага зямнога жыцця. Хто знаходзіцца з ім у блізкіх адносінах, блізкім кантакце, тут на зямлі, таго ён не пакіне і пасля смерці. Выбар Езуса – гэта рашэнне кожнага і кожнай з нас. Пасля нашай смерці выбар будзе рабіць сам Бог, грунтуючыся на нашых штодзённых выбарах тут на зямлі. Мы можам быць упэўненыя ў гэтым. Калі мы выбіраем Езуса ў гэтым жыцці, пасля нашай смерці ён не забудзе пра нас. Гэтак жа, як ён не забыўся пра сваю маці, пра Марыю. А ці ўвогуле, у штодзённасці я выбіраю Езуса, і як мы выбіраем Езуса ў нашым штодзённым жыцці? Гэта хіба перш за ўсё штодзённая малітва, размова з Богам. Гэта таксама святая імша, святая камунія. Выбар Езуса – гэта таксама наш штодзённы выбар. Гэта жыццё згоднае з Евангеліем, з яго вучэннем, з запаведзямі. Марыя, якая была ўзята на неба пасля свайго зямнога жыцця, з'яўляецца такім знакам надзеі, што Бог памятае пра нас. Яна першая, якая паверыла, што Езус прыйдзе. Першая, якая падзялілася весткай добрай гэтай навіной з Альжбетай. Яна таксама з'яўляецца першай, чыё цела было узята на неба. Молімся сёння, браты і сёстры, каб мы, як Марыя, маці Езуса, праз усё нашае жыццё тут на зямлі, заставаліся вернымі Езусу, вернымі Касцёлу. Наша вернасць – гэта крыніца надзеі на тое, што будзем разам з Богом праз усю вечнасць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго нашага і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, Бога сапраўднага,
народжена, не створена, одинадцятого Троицу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для наше избавление, зашел с неба, и человекся Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, кружевал на Панну за нас, при Понском Пилате, был замученный и похован, и на третий день он воскрес, по Писанию, и взошел на небо, сидеть праворучается, и снова придет в паде, судить живых и померных, и его благодарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворца, який зайца и сына походить, якому разом с зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророка, веру в один святый католицкий и апостольский костел, вызнаем один хрост для отпущения грехов и чекаем воскрешения померлых и життя вечного в нашем свете. У день, коли костел радуется хвале, мне повзятия на святейшей Панны Марии, праз ее заступництво скируем наши просьбы до Бога Отца Усемогутного. Молимся за всіх дітей Костела, каб їх оживляла надія на зустрічу з Богородицею у Христовому володарстві. Тебе просим. Молимся за покликаних до Божої служби, каб яны, усвідомляючи величі свого покликання, приносили плон годний гэтага великого дару. Тебе просим. Молимся за дітей, молодь, дорослих і состарелих, каб яны памятали про свое покликание до вечного счастья у небе. Тебе просим. Просим Бога, каб Он благословил плен земли и працы рук людских на корысть усяго человечества. Тебе просим. Молимся в интенции подяки за прожитые 25 год, за отрыманные ласки и дары в житті, с просьбой об дальнейшем Божьем благословении, моцным здоровья, Петя Мати Божией для Андрея Вельпа. Тебе просим. Молимся за Яну Малько, якая сегодня первый раз прийме тело Иисуса Христа, каб усё свое житье заставалося верное Ему. Тебе просим. Молимся за нас, присутных на этой святой имши, каб мы доверились заступництву нашей Небесной Мати. Тебе просим. Всемогутный вечный Боже, Ты взял на святейшую Панну с телом и душою на небо, прими наши молитвы и праз ее заступництво, одари нас своей лаской, праз Христа, Пана нашего. Отче безконце добрый, Тебе покорно просим, через Твоего Сына, дай нам знак любви, и себе веры, что мы Тебе приносим. Ты прими наш Пане и благослови, научи нас любви, благослови, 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 научи нас любви, благослови, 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 благослови. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахверу принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай, Пане Бог, прими ахверу из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, нехай узнесется до Тебя ахвера нашей от давности, раз заступництва у небо взятой Панны Марии запалил в наших сердцах огонь любови, каб мы завсёды имкнулись до Тебе, раз Христа, Пана нашего. Пан з вами. Угору серцем. Подякуємо Пану Богу нашому.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. У гэты дзень Ты ўзяў на неба Маці Твайго Сына, яна стала пачаткам і вобразам Касцёла ў хвале, а для Божага люду крыніцаю суцяшэння і надзеі на яго зямным шляху. Бо па Твоей волі была захаваная нятленная Панна, ад якой цудоўным чынам прыняў цела і нарадзіўся Твой Сын, даўца усялякага жыцця. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, всемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Вспоминаючи смерть и мертвое повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, розсеяний по всім світі, удосконали його у любові, разом з папом нашим Францишком, біскупом нашим Олександром, його допоможним біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про усіх, хто у Твою ласці дійшов з гэтага світу. І дозволь им убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечном. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже, Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш,
Пане, збав нас від усього злого. Дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя Збавцю нашого Єсуса Христа. О Твоє благодарство. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наші, але на віру Костюла Твоєго, і будь ласкавий згодно з Твоєю волею, а дарить його супокоєм і єдністю, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближньому знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликане на вечеру ягоную. Пані, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слова.
Помолимся. Милосердный Боже, мы с радостью приняли на святейший сакрамент, який дає збавлення. Просим Тебе, как про заступництво на святейшей Панны Марии в небо взятой, мы могли досягнуть хвалы воскрешения раз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матії Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсифа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, щоб вони не забивали свого дитяти, а покинули йому життя, якое Ти сам к этому дитяті предвизначив. Душпастерські об'яви. Святоружанець на гэтым тыдні просім правесці наступную ружанцовую групу. У панядзелак Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у аўторак каралевы пабожных школаў, у сераду каралевы супакою, у чацвер каралевы апостолаў, у пятніцу Маці Божай Суадкупіцельніцы, у суботу Маці Божай Суцяшальніцы, у нядзелю о 18-й гадзіне Маці Божай Радзіцелькі. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем 20 жніўня успамін святого Бернарда, абата і доктара касцёла, 21 жніўня успамін святого Пія X папы, 22 жніўня дзень малітоўнай падзякі за жніво. Нагадваем, што ў нашай парафіі працягваецца душпастарская дабрачынная акцыя дапамогі дзецям з малазабяспечаных і шматдзетных сем'яў. Рэчы, якія, скажам, прыносім дзецям, якія дапамогуць падрыхтавацца да навучальнага году, можам прыносіць тут, складаць у скрыню каля алтара Маці Божай Вострабрамскай. У днях з 23 па 29 жніўня пры нашай парафіі адбудзецца дзіцячы летні канікулы з Богам. Больш падрабязны план будзе вывешаны пазней. Сардэчна запрашаем дзетак на гэты адпачынак. Шчыра дзякуем усім за супольную малітву, за складзеных ахвяраванні, за ўсялякую аказаную дапамогу. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяраў кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас і вашыя сем'і Езусу міласэрнаму пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. Цяпер з нагоды ўрачыстасці небазяці на свяцейшай Панны Марыі, якую у народзе таксама традыцыйна называем Маці Божай Зельнай, адбудзецца асвячэнне кветак, зёлак, збожа і гародніны. Пане наш Боже, Ты ўсім сваім стварэннем даеш ежу і загадваеш расці пладам, кветкам, траве і збожу, каб яны служылі спажыткам і лекам для людзей і жывёлы. У Табе, Пане, крыніца жыцця. Дзякуючы Табе, усё зямное цвіце і прыносіць плён у адпаведны час. Просім Цябе, благаславі прынесеныя Табе плады гэтага года, збожа, садавіну і гародніну, зёлкі і кветкі, каб яны служылі здароўю людзей і жывёлы. Адары сваёй ласкаю усіх, хто іх сеяў, садзіў, вырошчваў і збіраў, а таксама тых, хто будзе іх спажываць. Навучай нас з удзячнасцю дзяліцца атрыманымі ад Цябе дарамі, а калі будзем адыходзіць з гэтага свету, няхай нас, якія будзем несці багатыя плады сваіх добрых учынкаў, прывядзе да Цябе Найсвяцейшая Панна Марыя, самы дасканалы плод зямлі, каб мы сталі удзельнікамі Твоей вечнай хвалы, які жывеш і владарыш на векі вечныя. Святий,
Сподіваюся, я вершусь, благословй, благословь, і рад величу Твою. Я схилюся, Боже мой, сподіваюся, я вершусь, благословь. Прийміть з віри Боже благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Бога вічного прославляють усі моє, голос гучно співає Амен. Бога вічного прославляють усі моє, голос гучно співає Амен. Алелуя, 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 Амен. Аллилуйя, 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 амен. Богу Господу моему царю буду петь, и теперь и во веки. Аминь. Богу Господу моему царю буду петь, и теперь и во веки. Аминь. Аллилуйя, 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 аминь. Аллилуйя, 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 аминь. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.